Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Гэта Чик-Чирик, бла-бла-шоу, якім Алексей Сапрыкін. Якім Павел Свердлоў. Знайомяць вас, як звычайна, з самымі мудрымі думкамі беларускіх твітарскіх самых мудрых людзей. Самых мудрых ты лічыш? Ну, не заўжды. Не заўжды, Але, конечно. слухай, сённяшняя падборка мяне паражае сваёй, нетыповасцю. Асабліва адзін персонаж. Адзін карыстальнік твітарскі абышоўся. Ладно, што мы Не будзем спойлерыць. ставім цялегу паперад коня. Так. Як Але бы- вы паставце зараз на паузу, ці не ставце на паузу, просто пакуль мы гаворым, вы напішыце, хто б гэта мог так радыкальна змяніцца у лепшы бок. А пачынаем мы, як звычайна, з філасофскага твіта. З філасофскага твіта, які я не мог пабачыць, таму што Але пабачылі назіральнік, карыстальнік-назіральнік, я яго ігнору уже Так. даўным-даўно, таму што ён Вось, а Ой. філасофскі твіт, які ён напісаў вось такі. Ніхто не ўспомніць, якім быў ваш заробак, наколькі занятыя вы былі, як шмат гадзін вы працавалі. Людзі запомняць. Ну і тут мусіць быць, ведаеш, я так думаю, па класіцы жанра. Каго вы любілі, якія там падарункі вы зрабілі сваёй Што вы фоткалі ў сям'і. Інстаграм. Нічога, пісалі ў Твіттер. нічога піша нам назіральнік. Вас забудуць, вы ператворыцеся ў пыл. Што тазаронак кажа? Пажылі некалькі Радыактыўны дзесяткаў пыл. гадоў і пыл. Нібыта і не было ніколі. Усім і так похер на вас, а пасля смерці дык тым болей будзе похер. Спадар назіральнік, кіньце вы свае гэтыя суіцыдальныя думкі і радуйцеся жыццю, пакуль можаце. А я не згодны. Гэта на назіральніка всем будзе похер пасля яго смерці. А на мяне не. Пачынаем. І пачынаем мы проста з бамбічнага твіта. Сябры, у нас такая вось сітуацыя ва ўсіх, змешаліся ў кучу мовы, краіны, людзі пераязджаюць туды-сюды і вось такі твіт Нармальны працэс. ад карыстальніка Кэт Монстрик, пра якога мы нічога не ведалі, калі шчыра да этого. Яшчэ 5 хвілін таму, Да. шчыра скажу. Пришел устраиваться на работу. Меня собеседуют украинка и белорус. Интервью проходит на польском. Все делают вид, что русского языка не существует. А дзе гэта сумоўе праходзіць? Я так думаю, что у Польши, потому что иначе интервью б не А проходило ў чым на польской мове. уласна праблема? А проблема в том, что все делают вид, что русского языка не существует. А что здарылася? Што здарылася? Вы Што ў Польшчы. здарылася? Тут як бы польская, калі польская кампанія, сумоўе адпаведна па-польску адбываецца, не гледзячы на то, неважна, хто яго праводзіць, правда? Калі украинка и белорус проводят сумовье, І што? магчыма, компания не польская. А магчыма, польская, А магчыма, увогуле британская, я украінская не і ведаю. беларус. Ну. Я здзіўлены, што не на англійскай мове праходзіць сумоўе. Не, ну можа ён у бедронку сумоўе праходзіў, я не ведаю. Ну там то, конечно, на польскай мове. Ну. Як бы вось. Але праблема, сябры, такая, што русского языка не существует, все делают вид. Што было далей? Так. Расскажу вам. Далей. Што было далей? Цікавая была. Карыстальнік Кэт Монстрик вступил в конфронтацию З твітарскай всім супольнасцю? твіттерам, у прынцыпе, з усім твіттерам адразу, забегаючы наперад, ён далей напісаў, што его змусілі выдаліць вось гэта вось твіт, які вы толькі што Не бачылі. вытрымаў напору. Але я так не разумею, а што значыць змусілі выдаліць твіт? Это ж твой твиттер, хочаш Прыйшлі- выдаляеш, хочаш не выдаляеш. Прыйшлі, сказалі, пакажы тэлефон, адблакуй і выдаляй гэты твіт. Відаць, нехта прыйшоў з этими з абрэзкамі труб. Ну, і З такое, абрэзкамі. давай, З абрэзкімі калбаснымі. выдаляй. Але перад тым, як ён выдаліў гэты твіт, ён класна рэплаяў тым, хто прыйшоў яму сказаць, што вот ён не мае рацыі. Да? Ну вот ты, хлопче, не маеш рацыі, пішуць яму. І вот за нас армянскі технавікінг палайкал рэплае, каб яны вот все былі адзін за адным. Так. Я нават не буду, у прынцыпе, зачытваць, да? Бо вот придаўся человеку вялікі, могучий, красивый, свободный русский язык, да, для того, каб
добра камунікаваць з людзьмі ў Twitter. І вось тады пытанне, і навошта вось такі вось вялікі і магучы язык мусіць існаваць, калі ён піша на ім такое? Так можа і добра, што яго не існуе. Ну, ты, конечно, так сразу зарадзіл. Добра, што яго не існуе. На гэта конт спрачаюцца. Вот недавно, я уже не памятаю ад каго, ад Веркі Сердючкі, ад Андрэя Данілкі. Я бачыў такое выказванне, што ну размаўляю я па-руску. Я говорю па-руску, Вельмі падобна, дарэчы, Алексей таленавіта. Вось, але кажа Андрэй, гэта не руская мова, гэта мова гвалту і вайны, і вот этого всего, да? А гвалтаўнікі выкарыстоўваюць рускую мову. І ў гэтым типа вялікая розніца. Значыць, не ўсе мусульмане тэрарысты. Не ўсе, хто размаўляе па-руску, значыцца гвалтаўнікі. Ну, само сабой. Ну, я не ведаю, што сказаць. У прынцыпе, я ўсё ж таки належу да тых людзей, якія лічаць, што калі можна без рускай мовы сёння, лепш як-небудзь без рускай мовы. Як бы забыть яе я не могу. Ну, вынуть вот так вот, взять, ведаешь, калі можа было так чик. Это табе трэба, ведаеш, цалкам змяніць дзейнасць і з'ехаць куды-небудзь там у Новую Зеландыю. Там, дзе ўвогуле ніхто там, дзе няма з кім у тебе зносіцца. Мову маоры, і там, значит, нормально ўжо на ёй балакаць. Але не здаецца наш герой, наш фанат расійскай мовы. І калі ўжо выдаліў все, значит, он піша такое. В отличие от вас, нас, Алексей, от нас. Конечно, он до нас звертался, безумно. Тупорылых провоков нациков. Я горжусь тем, что я владею столькими языками. Я могу быть одновременно и носителем таджикского, и русского, и польского, и языка, и культуры. Каждый мой язык — это мое богатство. Ходячы нейкі дуалінгва атрымліваецца ён. Ну, тут мы зразумелі, што мужчына з Таджикістана, хутчэй за ўсё, да? І вось такі шлях атрымліваецца, значыцца, з Таджикістана праз рускую мову ці ў Таджикістане, ці недзе ў Расіі, а цяпер ён шукае працу ў Польшчы. Яму не падабаецца, што сумоўе праводзяць па-польску. Ён жа сказаў, што ён носьбіт польскай мовы. Так чаго ён тады выкабеньваецца? Праблема была, уласна кажучы, у тым, што ўсе робяць выгляд, што рускай мовы не існуе, разумееш? У чым праблема? Я вось думаю, што ну, шлях такі закавырысты. І, уласна кажучы, што гэты чалавек цяпер знаходзіцца ў Польшчы. Гэта і ёсць адказ на яго пытанне. А чаму ўсе робяць выгляд? А ты чаму ў Польшчы, а не ў Расіі? Едзеш са сваімі... Як бы, калі не трэба рабіць выгляд, што рускай мовы не існуе, калі все з ёй нармальна, калі гэта маё багацце, ну так калі ласка. Ну, ёсць як мінімум адна краіна, на жаль, як мінімум дзве пакуль што, дзе з распрасцёртымі аб'яццямі просто прымуць такого каштоўнага спецыяліста з такім унутраным светам. Ён туды не едзе. Чамусьці не едзе. Едзе сюды. І здзіўляецца, што сумоўе па-польску. А пасля яны скажуць, нас тут 100 мільёнаў, давайте все сумоўе па-руску праводзіць. А калі вось раптам такія людзі пачнуць так яны ўжо пачалі мімікрыраваць пад беларусаў. Вось яны, як бы. Мы беларусы тут. Любіце нас. Гэта, бачыш, нават не паспрабаваў. Я думаю, што мы іх вельмі хутка вывезем на чыстую ваду. Мы ў іх запытаемся, што такое шуфлятка, дружище. А як ты называеш частку камода, якая... А як ты называеш ежу, якую бярэш выдвижной ящик на працу? А як ты называеш? Да, тормозок. Карацей, у нас ёсць методы, інструменты. Ну, працягнем тэму мовы і працягнем тэму блогера Варламова і яшчэ аднаго блогера. На гэтым тыдні так. Вось глядзі, інтрыгуючы твіт ад карыстальніка Венедыктус. Сёння Белціў выпісвае Глеба Семёнова за то же беларускасць. Збольшага слушна.
Вось у мяне ўжо пытанне, што здарылася там, ты не ведаеш, што здарылася? выпісвае адкуль з беларусаў, Ну з І- беларусаў відавочна, ці тоже ці беларус, можа выпісвае яму ляшча плявуху. да. Окей. Але ў мяне ёсць пытанне, працягвае Венедыктус, а чым ён шмат каму з вас летась падабаўся ў першую чаргу? Летась падабаў. Тут мы падыходзім яшчэ да пытання, хто такі Глеб Семёнаў. І чаму ён камусь не падабаўся? Магчыма, нашыя гледачы, яны не ведаюць ні навошта Глеба Семёнова выпісваюць з беларусаў, Ніхто не ніхто ён такі. Да. Трэш-кантэнт, але гэта павінна быць весела, а ў яго аднатыпнае манернае крыўлянне без сэнсу. Мгм. Ладно б яшчэ па-беларуску, але ну што, трэба ў двух словах. Ладно, наше з табой крыўлянне па-беларуску. Ну, без это сэнсу. нормально. Хаця таксама нас там паласкаюць. Ой, ну хай Дай Боже. ласкаюць і далей. Вось, як бы ты патлумачыў, хто такі Глеб Семёнов? Я патлумачу гэта так. Гэта тыктокер, па-першае, па-другое, вентылятар. Ну што это значыць? На мой думку, вентылятар, таму што на яго кідаюць гэта вось лайно рознае. Ён гэта распрысківае, распаўсюджвае. Ну ты патлумачыў і нічого не патлумачыў. Карацей, Глеб бярэ, на чым ён, мне здаецца, увогуле як бы выйграў. Падняўся. Гэта ён браў вось сёстры Груздзевы, такія Мгм. дзве. Это папулярны ў тиктоку жанр, яны нешта кажуць, а ён... Ну, гэта папулярны ў тыктоку Это реально персонаж. папулярны ў тиктоку жанр, калі нехта кажа нешта, а ён вот так вот, ну іншы А чалавек, ён ім блогер, да? адказвае? Ён паўтарае. Ён вот так вот, быццам бы ён сам, Мгм. значит, гэта кажа. Ну, І вось адсюль ты вентылятор. А ў Мгм. перадачы «Осуждаем, обсуждаем» мгм. ён разам з Ванем Прусам вось выцягваў увесь гэты трэш. Ну, але дзякуючы ім я пра шмат трэшовага даведаўся, калі шчыра. А яно табе было патрэбна? Ну, Вот скажи мне. Трэба ж ведаць, што там адбываецца. Да якіх глыбінь Да. здольны апусціцца людзі Іван пры Прус Лукашэнку. і Гена, Пры яго рэжыме. і Глеб Семёнов. У прынцыпе, з топік-стартэрам у нас шмат згодных. Як можа падабацца гэтае крыўлянне на грані істэрыкі? Пытаецца нейкая кабета. Венедыктус адказваў. У 2023 прэса з ім моцна насілася і называла самым харызматычным беларусам. І не толькі Не, ну харызма ў яго ёсць, гэтага ж не адняць. І тое, што ён робіць, гэта таксама важна. так важна ці не важна? Не, то, што ён робіць, то, што ён хаця б ужо штосьці робіць, гэта ўжо Бо рэспект. ты вось параўнаў з Што ён вентылятарам. робіць, гэта ўжо пытанне. Вентылятар, конечно, калі просто працуе ў спякотны дзень, гэта важна. Але калі вентылятар разбрызгівае гаўно, гэта як бы ўжо лепш бы ён не разбрызгіваў гаўно. Далей, глядзі. Магнус Хейс. Ніколі ён мне не падабаўся. У мяне інтуітыўны дэтэктар свой-чужы. Ну, я думаю, што тут Глебу крыўдзіцца няма на што. Ну, дэтэктар у цябе свой-чужы, ну, ідзі да сваіх. Чужых як бы не чапай, да? Мгм, Але от ніколі не падабаўся. мгм. А Яўген Ліцвін. Мне ён не падабаўся ніколі. Я не разумеў большасць ягоных жартаў і тым болей ягонае шоу. Цікава было падняць твіты гэтых людзей наконт леташнія твіты Ты гэтых слухай, людзей. а ўвогуле, от мне ён не падабаўся, я не разумеў ягоных жартаў. Мгм. Так можа ты просто жартаў не разумеў? Ну, а людзі, якія разумелі жарты, ім ён падабаўся, атрымліваецца. Ну. Як бы, так чыя праблема, што ты не разумееш жарты? Увогуле тут няма праблемы Як бы ніякай. мне здаецца, Ну не што падабаецца, не падабаецца, гэта падабаецца, падабаецца. всё. Накат снабізма такі. Хто это Прайшлі такое? міма і Што ён- все, до відзення. Ён не мае права на існаванне, ён не падабаецца, я не разумею яго жартаў. Ну что это вообще, это крытыка, Чакайце, кожны мае права на Ізножа. існаванне. Ну, мы ж не, густаўшчына. ну, па-першае, густаўшчына, па-другое, ну, калі мы будзем забараняць тых, хто нам не падабаецца, чым мы будзем лепшыя за тых, хто забараняе нас. Далей, ёсць людзі, уласна кажучы, з чаго ўсё пачалося, мы не распавялі. так, Слухай, а пачалося вось гэтае цкаванне, Мгм. катаванне, З траўля. эмацыйнага зварота. Глеб Семёнов, ён даведаўся калі, што іншы блогер, расійскамоўны расіянін Ілья Варламаў, ён пачаў размаўляць па-беларуску, варочвае там у свае відэа на пачатку беларускія вершы, Мгм. а ён такі выкаціў зварот, відос, типа, ну вы... усе так, типа, ну нормально, Варламаў, клёва, да? Там, давай.
Вось что вы глядзіце матку расказаў что вы робіце гэта ўсё пра матывы у гэтага Варламова кажа рэклама на першых 3 хвілінах відоса каштуе 8 штук баксаў і вы думаеце што ён просто так па унутраны свет паўтаруся ёсць расіяне з унутраным светом багатым да хотя той папярэдні быў відаць Таджикістана але тым не менш значыцца просто так значыцца мову вырашыў прасоўваць беларускую рэкламаваць да? За гэта плоціць дакладна нехта Варламову за гэта плоціць і гэта ў той час калі беларускія медыі апошняй соллю даедаюць як бы ходзяць у дзіравых партках а вы значыцца выкідваеце гэта мільёны тысячы десяткі тысяч на нейкае сумнівнае нейкае прасоўванне беларускай мовы вот табе можа быць лепш выкінулі бы ты прасунуў бы так я б з задавальненнем так я кожны загрэміруем тебе под Варламова тым ты справа што я кожны дзень і за меншую беларускую на еўрарадыё не за 8 штук баксаў далёка не за 8 штук баксаў а атрымліваецца 8 штук баксаў за прасоўванне беларускай атрымлівае Ілля Варламаў па версіі Глеба Семёнова потому что пакуль што не даказана я калісь шчыра таксама думаю што ну не чыста справа ёсць там нейкі матыўчык але шкурны інтарэс нас выкрываюць адразу твітарскія агулам зайздрасць што гранты не ў тую кішэню паклалі лічыць чужыя грошы гэта крынж я так не лічу ведаеш грошы ці не лічыш што гэта крынж 8 000 баксаў не лічу таму што няма вось але я думаю што якраз такі час ад часу палічыць чужыя грошы гэта вельмі важна асабліва калі ты думаеш што гэтыя грошы можна было скарыстаць больш эфектыўна там па-іншаму і гэтак далей вось чужая рэзідэнцыя можна лічыць безумоўна это крынж таксама калі глядзі вот так я скажу калі рэзідэнцыя якога-небудзь прэзідэнта можна лічыць так там раз два разлік скончаны все то у прынцыпе можна не лічыць да але калі раз два 10 15 18 19 вось тады прыйшоў час лічыць я думаю што все разумеюць пра каго без намёкаў і зусім не пра Пуціна вось прыйшоў значыцца чалавек з іншай трактоўкай не пра зайздрасць але такі гэта метаіронія пытаецца ці на сур'ёзных шчах усё я правда не выкупаю то бок у чым загвоздка Глеб не паверыў што Ілья можа просто так бескарысліва вучыць беларускую мову і тут ему наталкалі за каўнер ты што хлопчык расійскамоўны не верыш у тое што нехта можа просто так бо беларуская мова прыгожая прикольная бо як наш папярэдні герой пісаў это маё багацце кожная мова кожная культура якую я ведаю носьбітам якой я з'яўляюся гэта маё багацце што нехта можа вот вывучаць а раптам Варламаў захоча уладкавацца на еўрарадыё і таму вучыць беларускую мову трэба было пажартаваць пра тое што этот товарищ з Таджикістана у нас праходзіў сабес па-польску у вас украінка працуе нейкая у нас нормально дарэчы у нас людзей валодае украінскай мовай але украінцаў і украінак у штаце мне здаецца што няма ну так просто склалася непарадак пра іронію давай працягнем Чыж піша гэта ўжо іронія ў 4-м вымярэнні чэлу бамбіць за рэкламу у Варламова называючы замоўцу правінцыялам тут я крыху конечно спалучэнню словаў сказ трэба яшчэ твітарскім некаторым павучыцца у той жа час штату замоўцы рэкламы правінцыялы бо яны замаўляюць рэкламу пра беларускую мову расійскамоўна у рускага блогера расійскага у той жа час гэтая фрустрацыя на расійскай ад хлопца які вырас на расійскай культуры і паўсюль прасоўвае тую самую культуру нават у свядомым стане і ўзросце это тое што вентилятор казаў пра вентилятор то бок у прынцыпе вось Чыж даволі трапна і каротка сфармуляваў сутнасць прэтэнзій да такого падыхода і ты разумееш здаецца вот добрую справу зрабіў Глеб падняў пытанне а што это вот просто так а чаму там плаціць бабкі факты расійскаму а фактаў няма і мало таго што фактаў няма так яшчэ і зверху такі пласт што типа па-першае ты сам расійскамоўны на сабе паглядзі то бок
А по-другое, это ты Мгм. шкадуеш, што не табе заплацілі 8 штук за тое, каб ты перайшоў І на зайздрасць беларускую кепская. мову. А просто так ты, значыць, сам, Глеб, не хочаш, відос свой крытычны здымаеш па-руску, і на мову беларускую не пераходзіць. Ну, адкуль у рэчыцы беларускую мову ведаць? Слухай, я калі шчыра, ну Там давай, Хутчэй палескую якую-небудзь уже будуць ведаць. давай яшчэ пару рэплаяў твітарскіх. Вось каламбур над назвай праграмы Глеба і Івана. Дарэчы, Іван, я табе скажу, запісаў відос Я вот таксама хацеў табе сказаць. па-беларуску, запісаў і з такі, іншай трошкі да, канатацыі. і такі, а ведаеце, што як Варламов пачаў гаварыць па-беларуску, так я падумала, што я? А чым я горш? Да, чым я горш, што Можа- я не магу хіба. Можа быць, ведаеш, Ваня занеслі, а Глебу не занеслі, і як бы Калі і тут І тут паміж імі раскол, і двойная, трэснуў мір напапалам. падвоеная сплошная паласа паміж Вось імі так. пролегла. Ну, карацей, Праграма «Обсуждаем» раздзяляецца на «об» і «суждаем». недзе такое бачыў у рэкламе Бургер Кінга, там было глядзі, абастрыся. Ну, і вот яны, тут, яны вядомыя сваёй вось тут вось такой такое. рэклямкай. Далей, Джипсенков. Экс-Джипсенкоў. Экс-Джипсенков, непадражаемы экс-Джипсенков. Думаю, калі беларусу даваць $8,000, каб ён перайшоў на беларускую. Але пад распіску, што ў Мгм. выпадку вяртання на расійскую ён павінен вярнуць 16 000, Так, выдатна. то можна вельмі хутка стаць мільянерам. Гэта вось пра такіх людзей, Каму? Чалавеку, які дай мне дае 8 грошы? 000. Нет, які дае грошы. Конечно, чалавек, які будзе атрымліваць 16 назад, Ага. ён хутка стане мільянерам. Вау. Безумоўна. Можа быць, Але не такія простыя беларусы. інвеставаць у гэта? Радыё Аршыца піша: хрен ты угадаў, гэты ж прыйдзе свет возьме 8 штук як Глеб, Як а Глеб. калі назаўтра захоча атрымаць 16 і зноў лупіць па-расейску, дык атрымае грошы ўжо як хлеб, Як Глеб. як Не, як Глеб і Глеб. Глеб і... Адчуваеш розніцу? Глеб і Глеб. Я адчуваю розніцу. Я просто думаў, што ўсё ж таки тут Ты просто з польска ўжо чытаеш іншае вымавенне, да. Не, ну чытай з беларускай. Працей, тут сэнс у літарах у пашпарце, сапраўды у беларусаў чаго толькі ў пашпарце не напісана, ёсць і Глеб і Глеб. Глеб. Вось, і у беларусаў знойдзецца, як мы казалі, інструмент на любую сітуацыю. І вось гэта, мне здаецца, ўжо сапраўды іронія, некая метаіронія 4-го ўзроўню. Таму што Глеб, или Глеб, я не ведаю, или Глеб, Давай Глеб яго. ён запісаў відос пра тое, што мы не далі 8. Варламову далі, а яму не далі. Яму І далі. тут радыё Аршыца нам піша, што Глеб возьме 16 штук, але як Глеб і як Глеб. Ну, твітарскіх люблю, карацей, малайцы. Але ёсць і тыя, хто взяў бок Глеба Семёнова. Ну, конечно. Я безумоўна. таксама абсалютна не веру, піша нам Вераніка Андрэевна, што нават самы цудоўны расеец нешта будзе рабіць падобнае проста з раптоўнай вялікай любові да нашай мовы. Гэта проста не ў іх менталітэце. Буду радая памыліцца, але выглядае рэальна як піар у духе «глядзіце, я не імперац», украінскую ён узяць не можа, адразу абасруць. Мгм. Ну, а беларускую, типа, урру. То бок такі софт-варыянт, типа, хлопцы, я свой, я вот не па гэтых справах, нават, бачыце, беларускую мову вучу. За грошы. Вераніка Андрэевна вось базу выдала, мне здаецца, і вельмі так акуратненька. Як бы не веру, буду рада памыліцца, але все ж таки, ну... Ёсць там некая сумневы. Не бывае дыма без вагню. І фінальны твіт. У нас тут шмат, дарэчы, чого не захована, але давай уже... Давай, фінальны. Стомленая сова піша нам так. Не зачароўвайцеся блогерамі, каб пасля не расчароўвацца. Вось, это біблейскі запавет. А вось я не ведаю, гэта пра Іллю Варламова ці гэта пра Глеба Семёнова? Да, і пра аднаго, і пра другога. Ну, а вось, сябры, і той самы сюрпрыз, пра які мы казалі, які мы вам абяцалі. Блогер Трансфармацыя года. Антон Матолька, мікраблогер, напісаў трэд з 8
твітаў запар, Што сведчыць пра тое, што ў яго няма галачкі. у якім няма. Не, ну людзі трэд пішуць цяпер і просто каб сабраць рэплай пад адным, пад іншым твітам там. Карацей, трэдзе няма ніводнага бруднага мацернага слова. І пасылання. Нікога не паслаў. Антон за 8 твітаў. Можа, ў рэплаях там паслаў дзе-небудзь, але тут, глядзіце, тэма сур'ёзная, тэма наратываў прапагандысцкіх вакол вызвалення палітвязняў. Ні разу не видел. Ну вот, слухай, вот адразу рызанула, да? Не ўсё адразу, Паша, ну не ўсё адразу. Ну, можа б таксама яму не заплацілі. Не заплацілі яшчэ 8 штук Антону Матолька за то, каб ён перайшоў на беларускую мову, ну але... Ни разу не видел, чтобы кто-то осуждал, критиковал, обвинял политзаключенных за то, что они написали прошение о помиловании. Но почему-то последние недели это активно разгоняется разными людьми. Почекай. А гэты Протасевич? Его осуджал нехто? Ну, конечно. А он писал прошение о помиловании? А як? А мне здаецца, что его одразу там неяк вельмі хутенько. Не? А не, там суд быў, яго прысудзілі, пасля памілавалі там на наступны дзень. Ну, Протасевич, значит, Антон прамашчык. Хутка мы забываем сваіх герояў. Факт-чэк адбыўся перад вашымі вачыма, але Протасевич быў даўно, я думаю, што Антон піша збольшага пра апошнія падзеі, вызваленне. Карацей, чамусьці апошнім часам гэта разганяюць абсалютна розныя людзі, што мы, вот грамадства беларускае, там, у Беларусі за мяжой асуджаем быццам бы людзей, якія написали. Ніхто не асуджае. Антон кажа, ніхто не асуджае. Как и фраза «либо все, либо никто», когда речь про выпуск политзаключенных. Все эти годы нарратив со стороны Демсил «каждая жизнь ценна и важно, чтобы люди выходили из тюрем». Ну, гэта адказ не, все эти никто. Прапагандысцкае, што выгодна Ціхановскай, каб сядзелі палітвязні далей. Яшчэ Антон про это напишет. Но больше интересно, откуда взялось про осуждают за прошение и зачем это пушат. Далее. И тут же резко появился новый нарратив, удачно совпавший со статьей в Нью-Йорк Таймс. Тут дальше что-то про литовцев, но мы тут в Варшаве не у курсах. Что за литовцы? Але нарратив... Нам тут далеко. Нарратив наступный. Тихановской и Демсилам важно, чтобы политзаключенные были, ибо без них им будет нечего делать. What? Пишет Антон Матолька нам. И я так само такой, что? А сюда же откуда-то появилось. Если выйдет Колесникова, она будет бороться с Тихановской за лидерство оппозиции. Сюда же Тихановская мешает выпускать политзеков. И сюда же, я думаю, трэба, что Тихановской никто не будет гранты давать, калі палітвязні выйдуць. Ввогуле ніяк не звязана. Калі палітвязні выйдуць, што выбары адразу пройдуць сумленна, дэмакратыя Беларусі усталюецца. Калі вызваляць раптам цяпер Калесніку, то першае, за што яна будзе бароцца, гэта за сваё здароўе. Я думаю, што ніхто не ведае, што будзе рабіць Калеснікава. А калі нават яна прыйдзе і скажа: «Хачу в оппозицию, хочу актыўна включаться». Ласка, дзеля Бога. Вось. Это все, пишет Антон, появилось примерно с июля и начало раскручиваться как со стороны режима Лукашенко через пропагандистов достаточно умело, так и среди полезных идиотов. И это не оскорбление, а скорее факт. Блин, все ж таки, я хочу сказать, Антон, все ж таки это крыху образа. Но не стрымаўся под факт, конец. что ты полезный идиот, говорит нам Антон, который на противоположной стороне, то бок на боку Демсилов. Навошта адказаў пакуль няма. Важно, что выйшло 30 человек. Важно, что за гэты час таксама было арыштавана некалькі сотень человек. Вышлі, а селі зноў там новыя. Важно, каб люди выходзілі, важно, каб спыніліся арышты. Але арышты не глядзіце, як Антон. Неважно, што будзе рабіць далей Калеснікава. Неважно, будзе ў Ціхановскай там грант, калі палітвязні выйдуць, ці не будзе. Важна, каб людзі выходзілі. Ну і далей. Закладнік, гэта закладнік, ён можа зрабіць усё, каб вызваліць сябе, калі не шкодзіць іншым. Пакаяльныя відэа, размова пра стальныя яйцы старыка, вось гэта пра Протасевіча. Памятаеш, што яго вымусілі сказаць у інтэрв'ю? Прашэнне о памілаванні гэта ўсё пыл, калі дазволіць адтуль выйсці. Просто база ад Антона Матолькі. Антон,
Уклон. Наша павага табе сёння за твой трэд. Дадаюць недзе яшчэ і пра Беляцкага такія ж былі словы як пра Калеснікаву. То бок наратывы заходзяць з розных бакоў, і Беляцкі, значыцца, як Будзе выйдзе, там пачне з некім бороться за ўладу. змагацца, да? То бок гэта Ціхановская не рабіла нічого для вызвалення Беляцкага, не згадвала яго 100 разоў на розных яе муж мерапрыемствах. выйдзе, то таксама будзе з ёй бароцца за ўладу. Ціхановскага такое таксама было. Далей Чубака вось цікавую думку выказвае. Нам трэба паверыць, што людзі, якім заставалася сядзець пару тыдняў, напісалі б на імя Лукашэнкі прашэнне аб памілаванні. Верым, но я скажу, што людзі маглі напісаць прашэнне аб памілаванні паўгода і год таму. Як бы это вызвалілі іх цяпер, калі ім заставалася по-моему, сядзець Луцкіна так і напісала. пару тыдняў. Яшчэ даўно пісала. Мне здаецца, што Луцкіно яшчэ заставалася сядзець і сядзець. Але Там до 27-го году гадоў яшчэ 3, да? То бок яна не з гэтых, якім заставалася сядзяць тыдзень, але людзей, якія выпусцілі за месяц да вызвалення, яны маглі напісаць прашэнне яшчэ там годзе ў 22-м, умоўна кажучы. І база ад карыстальніка Максімбай, тое, што людзі выходзяць, гэта безумоўна добра, але ж дрэнна, што каток рэпрэсій не спыняецца, спадзяюся, захад не купіцца. Ну, я спадзяюся, што захад працягне рабіць усё для таго, і нават каб больш палітвязні выходзілі. Калі для гэтага трэба будзе купіцца, няхай купіцца. Сябры, мы зразумелі, што ўжо мы паўгадзіны распавядаем вам, а паспелі разгрэсці толькі палову ад таго, што мы нарыхтавалі. Таму ідэйка такая. На гэтым ставім косачку, перапыняемся. Прычынак. І працягнем наш чык-чырык заўтра. Заўтра? Чаму не? Працягнем заўтра. Трэба заўтра прыходзіць будзе? Ну, прабач, прабач. Ну ладно, так і будзе. Дзеля чык-чырыка я гатовы. Еўрарадыё кампенсуе табе праезд у грамадскім транспарце Варшавы. Сябры, да сустрэчы заўтра. Чык-чырык чакае вас, а мы чакаем таксама вас. Пакуль.